што цяжкасці пераадольваюцца, калі ўсё выконваць з добрым настроем, з добрымі думкамі. Жадаю вам поспехаў у атрыманні ведаў. Гэтай ісціне веру даўно, і яна для мяне, як замова. У людзей ёсць багацце адно, чалавечае добрае слова. Вы ўжо пазнаёміліся з тэмай лексіка, лексічнае значэнне слова. Зараз давайте з вами вспомнім і праверым сябе. Асноўная адзінка мовы – гэта слова. Усе словы беларускай мовы – лексіка. Тое, што абазначае слова лексічнае значэнне. Лексічнае значэнне раскрывае тлумачальны слоўнік. Тэма сённяшняга нашага урока – адназначныя і мнагазначныя словы. Мы будзем сёння вучыцца з вами адрозніваць адназначныя і мнагазначныя словы, вызначаць іх лексічныя значэнні, правільна ўжываць у мове. Паслухайце, калі ласка, верш. Брат сядзіць і ледзь не плача, не рашаецца задача. Вось бяда, якое гора, як знайсці квадратны корань. Віця бачыць роспач брата і бяжыць у сад з лапатай. Тут зямля ўся пад нагамі заплялася каранямі. Ён пласты зразаў да зморы. Дзе ж ты, дзе квадратны корань? Зрыў зямлю і потым ціха кажа Віця, што за ліха? Карані, дзе я капаю, толькі круглыя вымаю. Чаму малодшы брат не змог дапамагчы старэйшаму? Напэўна, вы здагадаліся. Давайте з вами паглядзім, якое лексічнае значэнне мае слова корань у гэтым вершы. Першая – падземная частка расліны, пры дапамозе якой яна замацоўваецца ў зямлі. Другое значэнне – у матэматыцы лік, які пры ўвядзенні ў пэўную ступень дае дадзены лік. За кожным словам у беларускай мове замацавалася адно або некалькі лексічных значэнняў. Адназначныя словы, якія маюць адно лексічнае значэнне. Як правіла, гэта тэрміны, словы, якія дакладна называюць навуковыя паняцці. Мнагазначныя словы, якія маюць некалькі лексічных значэнняў. Мнагазначнасць узнікае тады, калі з'явы, прадметы маюць пэўнае падабенства. Напрыклад, па форме іголка для шыцця, хвойная іголка. Па колеры назбіраць лісічак, рыжая лісічка. Па якасці глыбокая думка, глыбокая крыніца. Для таго, каб вызначыць лексічнае значэнне слова, мы карыстаемся тлумачальным слоўнікам. У тлумачальным слоўніку значэнне мнагазначнага слова падаюцца пад адным слоўнікавым артыкулам. Такое размяшчэнне выклікана тым, што значэнні мнагазначнага слова маюць нешта падобнае, блізкае паміж сабой. Гаварыць дакладна – гэта значыць ужываць слова ў адпаведнасці з яго лексічным значэннем. Гаварыць і пісаць дакладна – ужываць слова з тым значэннем, якое замацавалася за ім на працягу жыцця мовы. А зараз давайте з вами паспрабуем вызначыць, якое значэнне мае слова «зямля» у наступных сказах. На многія кіламетры раскінуліся урадлівыя беларускія землі. І у гэтай сказе ў апошнім лексічнае значэнне слова «зямля» – гэта тэрыторыя.
Для замацавання дадзенай тэмы раю вам прачытаць матэрыял падручніка на старонцы 84 і выканаць практыкаванні 178 і 179. Жадаю вам поспехаў!